что вы сегодня тут собрались. Гучить бу-бу-бу. Ну, добре, який є мікрофон. Я можу, і так мене ви сьогодні вже чули, хто йшов зі мною на мітинг, усі, тому і без мікрофона, я думаю, буде чувати. Справа в тим, що справді у нас нарешті три сябри, скажімо так, не лічачи, безумовно, а треба лічити, то добре, давайте я трошечку. Я хвалюсь тому, что я хочу сказать, что повинен был читать эту промову не я, а Олесь Кот. Я разом с Ириной Толстик недавно долучений до Рады БНР, а у нас есть наш ветеран Рады БНР, можно сказать, больше за его з канадського сектору, тільки сама спадання Іванка Сувіла, Олесь Кот. Але, на жаль, здалася трагедія, на гэтым тижні у його загинула жонка нечакана, і учора були поховані, і тому ён передав мені свою промову, каб я її зачитав, і Ірина Толстик зачитає ще другу частку від спадання Іванки Сувіли про 25 сакавіка. Тому пробачте, коли я буду збиватися, бо промова не моя, і так отрималося, це просто нечакано для нас, для усіх, що не я повинен був її читати. Я радий вас усіх бачити, і я радий зачитати вам цю справу, але, на жаль, ось у нас не все добрі новини. Але є добра головна новина, яку ми сьогодні святкуємо, 75-й раз у сяброўстве ЗБК, згуртаванні беларусаў Канады. І што ж такое гэтае свята, вось гэтая прамова будзе зачытаная, таму што тлумачыць, чаму патрэбна гэта, прабачце, калі яно будзе трошачкі даўжэй, чым хацелася б, але трэба гэта растлумачыць, таму што зараз пачалося такое стварацца ўражанне, што от Рада БНР быліла калісьці і знікла, все, гэта гісторыя, мы святкуем гэты гістарычны момант, а зараз гэта все не мае значэння, ніякай Рады БНР і гэтак далей. Гэта неправда, таму я трошечку правяду экскурс ад заснавання і да сённяшніх дзён, і на сённяшніх дзён трошку засяродзімся. Гэтая прамова ад Рады БНР, яна будзе зачытаная і ў Нью-Йорку, яны святкуюць амерыканскае задзіночанне, і тут. Дарагія суродзічы, беларусы на чужыне, віншую ўсіх вас 106-й гадавіну абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. 25 сакавіка мы клічам Днём волі, і ён ёсць найвялікшым нацыянальным святам. Наш Дзень волі мае пад сабою глыбокі гістарычны грунт, пра які варта нагадаць усім нам, і найперш дыктатарскаму рэжыму Беларусі, які сёння залічыў Раду БНР да экстрэмісцкіх арганізацыяў. Напрыканцы 1917 году, скарыстаўшыся сітуацыю, што склалася ў Расійскай імперыі пасля кастрычніцкага перавароту, Вялікая Беларуская Рада, аб'яднаўчы цэнтр усіх беларускіх нацыянальна-дэмакратычных сілаў, зарганізавала правядзенне у снежні 1917 года ў Менску першага ўсебеларускага кангрэсу, на якім былі прысутныя 1872 дэлегаты. Кангрэс абраў Раду як свой выканаўчы орган, што павінен быў спраўняць дзяржаўную ўладу і прывесці да стварэння незалежнай беларускай дзяржавы. 21 лютага 1918 года Рада выдала заканадаўчы акт, першую уставную грамоту, дзе абвяшчала сябе тымчасовую ўладу ў Беларусі. 9 сакавіка 1918 года Рада выдала другую установчую грамоту, дзе галоўным пунктам было запісана: Беларусь у рубяжах расселення і лічэбнай перавагі беларускага народу абвяшчаецца Народнай Рэспублікай. І нарэшце 25 сакавіка 1918 года была прынятая трэцяя уставная грамота, ад якой пачынаецца новы падлік беларускай нацыянальнай гісторыі. Вось гэта найважнейшыя словы. Мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежную і вольную дзяржаву. Акт 25 сакавіка 1918 года стаўся пачаткам дзяржаўатворчага працэсу ў найноўшай гісторыі Беларусі.
падмуркам якога была гісторыя Вялікага княства Літоўскага, нашай старажытнай дзяржавы. Паўнавартасны працяг гэтага працэсу ў адпаведнасці з ідэаламі БНР быў перапынены наступам бальшавікоў і наследнай акупацыі тэрыторыі БНР Чырвонай арміі. Аднак з бальшавіцкай акупацыі БНР не знікла, не зайшла ў мінулае, не стала гістарычным артефактам. Яна засталася жыць у новым, вымушаным на той час абліччы. Захапіўшы тэрыторыю, але пры наяўнасці дзейснага ўраду БНР у выгнанні, бальшавікі ўжо не маглі цалкам адрынуць ідэю надання нашаму краю статусу дзяржаўнасці і мусілі стварыць квазірэспубліку, БССР. Безумоўна, без абвяшчэння БНР не было бы створана і БССР. Пры гэтым бальшавікі заявілі пра стварэнне не паўночна-заходняй, а менавіта беларускай рэспублікі, замяніўшы ў назве БНР дэфініцыю народнае на спалучэнне савецка-сацыялістычнае. Вызначальнае слово «беларускі» было прысутным паўсюды. У назвах дзяржаўных структур, культурных устаноў, розных арганізацый. Яно фармавала і замацоўвала безумоўнае вызначэнне нацыянальнай ідэнтыфікацыі БССР як беларускай рэспублікі. Хаця ў складзе СССР з'явілася на мапе з дакладна акрэсленымі межамі, з адміністратыўным дзяленнем і сталіцу Менскам. БССР не будавалася на ідэалах БНР, не была незалежнай, дэмакратычнай, не сталася нацыянальна адроджанай. БССР але дзеля станаўлення дзяржаўнасці ў першую чаргу патрэбна тэрыторыя і насельніцтва, якое усведамляе сябе прыналежным да гэтай тэрыторыі. Гэтыя асноўныя складнікі надаюцца гісторыі, і менавіта яны стварылі пераемнасць паміж БНР і БССР. А незалежнасць і дэмакратыя, гаспадарства, мусяць быць здабытымі. Многія краіны страчвалі дзяржаўную незалежнасць, перажывалі перыяды дыктатуры і аднаўлялі ўзмаганне свабоды. Беларускі народ захоўвае сваё імкненне да незалежнасці і волі ва ўмовах жорсткага савецкага рэжыму, які нішчыў усялякія праявы нацыянальнага жыцця, безлітасна спраўляўся з прадстаўнікамі беларускай палітычнай і інтэлектуальнай эліты. У гэтых неспрыяльных для нацыянальнага адраджэння варунках у Беларусі вырасла і выхавалася на ідэях БНР новае пакаленне беларускіх палітыкаў, якія здолелі ў сваю чаргу скарыстаць распад СССР і дасягнуць абвяшчэння 25 жніўня 1991 года незалежнасці нашай краіны ў новым абліччы Рэспублікі Беларусь. Абвяшчэнне незалежнасці БНР, стварэнне БССР, аднаўленне незалежнасці і з'яўленне на мапе свету Рэспублікі Беларусь – гэта адзіны дзяржаватворчы працэс, які адбываўся на адной і той жа асноўнай этнаграфічнай тэрыторыі і з тым жа этнічным аб'яднаным народам. Гэта працэс нараджэння і развіцця БНР, якая не стала гісторыяй, але жыве і да сёння. Жывое сэрца БНР б'ецца ў сённяшняй Беларусі. Яно надае энергію змаганнаму руху беларусаў, тым ліку замежжа. На жаль, здабытая ў 1991 годзе дзяржаўная незалежнасць зноў апынулася пад пагрозай, а усталяваная з дапамогай Масквы дыктатарская ўлада Лукашенка стварыла рэальную пагрозу існаванню беларускай нацыі. Беларускі народ змагаецца за сваю будучыню, што яскрава выявілася ў пратэстах супраць дыктатуры, шматлікіх мітынгах і дэманстрацыях ад пачатку 90-х гадоў і пачатку 2000-х і ў падзеях плошчы 2010 года і ў магутным уздыме 2020 года. Найбольш яскравым доказам таго, што існаванне БНР не скончылася пасля ўсталявання савецкай улады, ёсць той факт, што ейны асноўны дзяржаўны орган, Рада БНР, захавалася і да сёння. Бальшавіцкая акупацыя прымусіла Раду БНР пакінуць краіну і выехаць у эміграцыю, але і на чужыне яна не спыніла сваю дзейнасць. На выгнанні Рада БНР не мела магчымасці рэалізаваць сваю дзяржаўную місію будаўніцтва незалежнай дэмакратычнай Беларусі, але яна ўвесь час працавала і працуе дзеля Беларусі. Інфармуе заходні свет пра паняволены беларускі народ, здабывае падтрымку і дапамогу для беларусаў, рэпрэзентуе беларускі народ у розных дэмакратычных рухах і арганізацыях, аб'ядноўвае беларускую эміграцыю ў свеце. Рада БНР захоўвае ідэалы БНР і да сёння, мае мандаты дзяржаўнай улады, атрыманыя ад першага ўсебеларускага кангрэса. Такога ўзроўня паўнамоцтваў не меў і не мае пакуль ні адзін з урадаў Беларусі. Яны або прызначаліся пры саветах, ці абіраліся ў выніку фармавання альбо сфальшаваных выбараў, як сказала ўжо сёння спадарня Івонка, паважаная старшыня Рады БНР. Сёння Рада БНР стаіць побач з нацыянальна-дэмакратычнымі сіламі, што змагаюцца з дыктатарскім рэжымам Беларусі і дзейнічаюць дзеля нацыянальных інтарэсаў беларускага народа. Адпаведна сваім магчымасцям Рада БНР удзельнічае ў гэтым змаганні, каб наблізіць той час,
калі яна зможа перадаць свае паўнамоцтвы годнаму ўраду незалежнай дэмакратычнай Беларусі і тым самым забяспечыць пераемнасць і легітымнасць гэтага ўраду на падставе акту 25 сакавіка 1918 года. Наш дзяржаватворчы працэс, распачаты ў 1918 годзе, дасягнуў свайму развіццёпленнага выніку. Рэспубліка Беларусь дэ юра існуе на мапе свету. Аднак гэты працэс дзяржаватворства не завершаны. Абавязак сённяшніх беларускіх дэмакратычных сілаў завяршыць гэты працэс і зрабіць яго незвяротным. Перад намі стаяць тры галоўныя мэты: захаваць нашу дзяржаўную незалежнасць, пазбавіцца ад дыктатарскага рэжыму і распачаць будаўніцтва дэмакратычнай структуры краіны на грунце нацыянальнага адраджэння. Рада БНР заклікае патрыятычную беларускую грамадскасць, все нацыянальна-палітычныя сілы сканцэнтраваць свае намаганні дзеля ажыццяўлення гэтых мэтаў. Каб БНР у вобразе Рэспублікі Беларусь працягвала існаваць, і ёй сталіся поўнасцю увасобленыя ідэалы, пра якія марылі нашы папярэднікі, што прынялі акт 25 сакавіка 1918 года. Жыве Беларусь! Жыве!